Зараз гэта, не здзіўляйцеся, гэта выпуск верміфермы Фаланстера. Вы бачыце белую сцяну. Я зараз плавна перамяшчаю камеру на вось гэту покрыўку, якая разразаецца. Бачыце, чысці рукі яе разразаюць. Я праважу далей, мы мажам канцылярскі нож. Я падымаюсь, і вы бачыце Лёху. Вітанне. Ось. Лёха, што ты робіш? Разразаю зараз покрыўку, каб потым зачыніць ім нашы кантэйнеры, каб мы маглі прыжаць тканіну, каб не выляталі потым мушкі, і нам не трэба было прыбіраць памяшканне. Вось галоўная ідэя всього, што адбываецца зараз. Карацей, вось гэта вось камера для ровара з колам 28 дюймаў, так? Так, 28 дюймаў. Будзе гэта гібрид, вось камера ад гібрыда, карацей, мы вось размесцім яе вось у гэтым месцы нашых вермікантэйнераў. Для чаго? Для таго, каб зменшыць колькасць мушак, якія могуць вылетаць, і мінімізаваць колькасць скотча. Бо бачыце, вось колькі скотча на ўсё гэта траціцца, яно можа быць неэфектыўна. Таму пажадайце нам поспеху ў гэтай нелёгкай справе. І адразу раблю анонс. У нас 3 чэрвеня Epic Vermisation. Будзем есці салат, засаджваць новы, падкармліваць кампостам вермікантэйнеры. Кароче, будзе шмат движухі, шмат гасцей. Усё, пакуль.